Дарэчы, у гомельскім гарадскім цэнтры культуры можна будзе набыць незвычайныя навагоднія падарункі. 24 снежня пройдзе кірмаш вырабаў ручной работы. Свае творы прэзентуюць рамеснікі клуба «Чароўныя падарункі». На выставе можна будзе набыць розныя ўпрыгожванні, кераміку, інтэр'ерныя і гульнявыя лялькі, а таксама аўтарскія кандытарскія прысмакі. Кірмаш будзе працаваць з 11 гадзін до 18:30.